никому не удастся на колени поставить нас. Сустрэча паводле адпрацаванага сцэнара з царкоўным хорам і ваеннай рыторыкай. Сярод тэмаў, якія абмяркоўваліся на сустрэчы, ультыматум Дональда Трампа, які даў Пуціну 10 дзён на спыненне вайны супраць Украіны. Лукашенка, выціраючы пот, заявіў, што падобныя ультыматумы не вартыя увагі. Я вот публично говорил заявление и нашего общего друга, за которого мы так переживали, Дональда Трампа. Я помню наши переживания, чтобы он победил и так далее. Там 50, 60, 10 дней. Это тоже так политика не делается. Если он мира хочет, он должен подключаться аккуратно, основательно. Путін же заявіў, што умовы Расіі для спынення вайны ва ўкраіне не змяніліся прынамсі з мінулага года. То бок ягоная армія спыняцца не збіраецца.